Усім прывітанне, з вами змейстер Лукашук, і як звычайна абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарадыё. Хтосьці ўжо нават пачынаў нас абвінавачваць у тым, што мы забанілі аднаго знанага эксперта, які пастаянна з'яўляўся ў нас у эфірах са сваім штотыднёвым аналізам, але не, як мы вам і абяцалі, ён горда вяртаецца ў эфір Еўрарадыё. Такім чынам, сустракайце кіраўніка Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктара палітычных навук, сябра Вольнай Беларусі Паўла Усава. Добрый дзень, спадар Павел. Вітаю. Тут павінны былі быць так доўгія і бурныя плясканні ўладкі. Тым не менш, сапраўды вельмі шмат назапасілася розных навінаў, якія неяк так не атрымалася ў нас з вами абмеркаваць. Але давайте пачнем, можа быць, самага актуальнага і надзённага. Вось сталі з'яўляцца імёны тых людзей, якіх па указу Лукашэнкі вызваляюць з гэтых вось вязніцаў. Гэта сведчанне, як вы лічыце, таго, што я не ведаю, там падрыхтоўка да выбарчай кампаніі ці выбарчая кампанія, ці нейкая адліга, падрыхтоўка да перамоваў з захадам. Што гэта? Сведчанне чаго гэта, на ваш погляд? Давайте паспрабуем усебакова прааналізаваць гэтую сітуацыю. Па-першае, вызваленне дзесь некалькі дзесяткаў палітычных зняволеных, падкрэслю дзесяткаў, а не сотняў, хаця і гэта вельмі важна, і асабліва для людзей і для сем'яў, і добра, што людзей беларусаў вызваляюць. Тым не менш, гэта не сведчанне сістэмных зменаў у Беларусі ці змены характару функцыянавання і дзеянняў рэжыму Лукашэнка, бо варта падкрэсліць, што па розных дадзеных у вязніцах Беларусі знаходзяцца некалькі тысячаў чалавек. Невыпушчаныя гэтыя людзі, выпускаюцца групы невялікія людзей, якія альбо адседзелі амаль увесь тэрмін, бо мінула 4 гады з пачатку пратэстаў і першых судовых справаў, арыштаў і затрыманняў. Альбо гэта людзі хворыя, альбо збольшага, як мы бачым, гэта жанчыны. Такі акт міласердзя Лукашэнка жадае такім чынам прадэманстраваць, але большая частка людзей, тысячы людзей усцяж знаходзяцца ў вязніцах. Другі момант. Сістэма, як я ўжо сказаў, не мяняе характару свайго функцыянавання і дзеяння. Сістэма застаецца рэпрэсіўнай, сістэма застаецца па сутнасці таталітарнай, і рэпрэсіі, ціск, арышты, пакаранні, штрафы нават за ўдзел яшчэ там 4-гадовай даўніны ў пратэстах працягваюцца. Сістэма не змяняецца. І той факт, што людзі, частка, невялікія групы людзей выходзяць з вязніцаў, абсалютна не азначае, што наступіў нейкі пераломны перыяд у працэсе функцыянавання сістэмы, што Лукашэнка вярнуўся да схемы дзеянняў, якая існавала да 2020 году. Нічога гэтага не адбылося і не адбудзецца. Хаця, канешне, другі момант, вызваленне некаторых палітычных вязняў стварае выгадную інфармацыйную нагоду для сістэмы, для Лукашэнка. Можа стварыцца ўражанне, асабліва ў еўрапейскіх заходніх палітыкаў, што вось Лукашэнка ідзе на саступкі, што можа наспеў час ісці з ім на нейкія, прынамсі, кулуарныя перамовы, вярнуцца да фармату ўзаемадзеяння з рэжымам Лукашэнка да 2020 году. І мы тут з вами неаднакротна аналізавалі, што пасля прызначэння Рэжэнкова на пасаду міністра замежных справаў, змена шэрагу фігур у адміністрацыі, сведчанне таго, што Лукашэнка можа вярнуцца да палітыкі, тактыкі Макея, якая была вельмі паспяховая. Калі б, канешне, не вайна, калі б не акупацыя, гібридная акупацыя Беларусі, думаю, што гэты працэс ужо пачаў бы функцыянаваць у адносінах паміж Захадам і
і рэжымам Лукашенка, і ўсе тыя высілкі апазіцыі, тыя ахвяры і страты, якія панесла беларускае грамадства і сістэмныя рэпрэсіі, яны б ужо забыліся. І я хочу прыгадаць, што намер вярнуцца да такога ўзаемадзеяння ўжо быў у 2021 годзе. Ужо ў 2021 годзе выказваліся і былі сігналы, што Захад гатовы прымяніць схему звычайнага. Але пасадка самалёта Ryanair з Пратасевічам на борце, потым міграцыйны крызіс фактычна перакрэслілі вось гэтую, зачынілі ўсе брамы. Павялічыліся санкцыйны ціск, фактычна рэжым ледзь не быў прызнаны тэрарыстычным, ну пасадка самалёта, канешне, з ужываннем вайсковага беларускага самалёту. Некаторыя эксперты і аналітыкі беларускія ў тым ліку, ну, я сцвярджалі, што гэта магла быць спецаперацыя якраз Масквы, ну, дзеля таго, каб цалкам фактычна перакрыць паветра для Лукашенка, яна спрацавала і вельмі эфектыўна. Там гэтыя тэрарысты, Хамас, ну, такія ўжо проста даволі дзіўныя інфармацыйныя былі нагоды ці апраўданні з боку рэжыма адносна таго, чаму быў пасаджаны самалёт. Гэта ўжо не працавала. Ясна, што сістэма ўвайшла ў піке ў адносінах з Захадам, і вяртанне да гэтага дыялогу было ўжо немагчыма, а вайна цалкам паставіла на гэтым крыж. Зараз сітуацыя трошкі для Лукашенка палепшылася з прычыны таго, што Масква цалкам зацягнулася ў гэтую бойню ва ўкраіне, нясе страты, відавочныя слабасці, і Захад з іншага боку бачыць, што ўсё ж такі Лукашенка захоўвае нейкае суверэннае права на тэрыторыі Беларусі, не ўкінуў войскі беларускія ў украінскі кацёл, нейкім чынам намагаецца лавіраваць, выпускае зняволеных, дзесьці выпускае, дзесьці не выпускае. З іншага боку мы бачым дэвальвацыю палітычную апазіцыі, абсалютна, ну, можна нават сказаць, такое палітычнае банкротства, страты ўсіх рэсурсаў, перш за ўсё ўнутры краіны, і ўплывы настолькі аслаблі, што фактычна рэакцыі збольшага негатыўнае дачыненне да розных апазіцыйных структур унутры Беларусі, нават звонку, калі мы кажам пра эміграцыю, і заходнія палітыкі гэта вельмі добра разумеюць, што вось рэальную ўладу рэалізуе легітымны, нелегітымны, гэта ўжо не мае значэння, калі мы кажам пра рэчы, звязаныя з рэальнай палітыкай. Яны ацэньваюць, што ўсё ж такі хіба праз некалькі месяцаў можа наспець час, калі пачнуцца нейкія кулуарныя перамовы. Я не кажу пра вяртанне да нармальных дыпламатычных стасункаў з рэжымам Лукашенка, гэтага наўрад ці можна чакаць, і гэта наўрад ці адбудзецца, але нейкія кулуарныя перамовы, нейкі гандаль, нейкія саступкі, нейкая, скажам, паслабленне санкцыяў. Ну, вось, выбачайся, Павел, я просто хочу удакладніць, бо акурат такі наш глядач пад нікам дядька з Вільні піша: Лука спрабуе пачаць вялікі гандаль у абмен на умоўнае прызнанне Захадам чарговага сроку прэзідэнцтва. То есть вот вы кажаце про тое, што гандаль на нешта, вот на што гэта можа? Яму, тут варта падкрэсліць, яму наплеваць на тое, прызнае Захад яго прэзідэнтам, не прызнаваў Захад. Ну, выбараў легітымных у Беларусі не было з 94-го. Я згодны, то есть, а якія плюшкі могуць быць наўзамен? Утрыманне, ну, фактычна нейкая стабілізацыя і змена пагрозаў, ну, змяншэнне пагрозаў з боку Расіі. То бок Лукашенко намагаецца нейкім чынам аслабіць залежнасць стратэгічную, вайсковую, палітычную. Я упэўнены ў тым, што гэта цяжка зрабіць на сённяшні дзень, але прынамсі аслабіць гэтую залежнасць ад Расіі. Паказаць, што, ну, я злачынца, але ўжо не такі злачынца, як Пуцін, і са мной можна там размаўляць, і гэта стабілізуе ягоную ўладу, і, магчыма, у перспектыве створыць, як ён на гэта спадзяецца, нейкія механізмы для перадачы ўлады для свайго сыну, каб
для сына, для Мікалая ці да Віктара, гэта да гэтых сцэнараў мы можам вярнуцца, але галоўнае зменшыць гэтыя ціскі і перш за ўсё эканамічныя ціскі, якія і рызыкі, якія ўсё ж такі санкцыі для сістэмы нясуць, і вярнуцца да вось гэтых скрытых схемаў узаемаадносінаў з захадам. Палітычныя выгады для Лукашенка у тым, што я думаю іміджавыя перш за ўсё. Гэта абсалютная дэманстрацыя таго, што апазіцыя прайграла нават у аддачыненнях з захадам. І каб вось гэтую карціну прайгранай апазіцыі таксама прадаваць унутры Беларусі, такім чынам вярнуцца для яго вельмі, вось што для яго вельмі важна, гэта не прызнанне яго прэзідэнтам на захадзе, а гэта вяртанне да умоўна новага палітычнага кантракту з беларускім грамадствам. Каб беларускае грамадства прыйшло да высновы, што Лукашенка па сутнасці тое неабходнае зло, з якім трэба змірыцца. Вось мы паспрабавалі згуляцца ў рэвалюцыю дэмакратыю, вось нібы выбралі новага альтэрнатыўнага прэзідэнта, але дзейнасць гэтага новага альтэрнатыўнага прэзідэнта, які называюць ціхановскую прэзідэнт-элект, да нічога не прывяла. Нічога не змянілася, сітуацыя не палепшылася, наадварот пагоршылася. Больш таго, у маральным сэнсе, нават не ў палітычным, у маральным сэнсе адбываецца разлад, распад і дэградацыя тых структур, якія прэтэндавалі на ролю альтэрнатывы. Вось гэтая маральная перамога, нават не ідэалагічная, нават не палітычная, а маральная, паказаць, што вось паглядзіце, гэтая пазіцыя, гуляюцца ў тую ж самую ярмошыну, тыя ж самыя працэдуры, тыя ж самыя маніпуляцыі выкарыстоўваюць, каб утрымацца на фармальнай пасадзе, якая нічога не азначае, проста мець тытул прэзідэнта-электа ці нацыянальнага лідара, выкарыстоўваюцца тыя ж самыя механізмы, як у працэсе выбару ў Беларусі. То навошта тады вось гэтае ахвяраванне, навошта змаганне, калі тыя палітычныя структуры ці палітыкі, якія павінны паказваць рэальную альтэрнатыву дэмакратычную, не спаўняюць гэтых вымаганняў. І вось вярнуцца да гэтага новага палітычнага кантракту, асабліва напярэдадні выбараў 25-го году, для Лукашенка вельмі важна, каб прынамсі не праводзіць выбары ва ўмовах татальнага, не татальнага, а значнага адкідання рэжыму. Яму патрэбна хаця б там 30-40% вось такой шчырай падтрымкі. Не 80, як ён нарысаваў, а 40 для стабілізацыі ўнутранай рэжымы сістэмы, каб гэтая сістэма дзейнічала не на кароткі тэрмін, бо яна ўсцяж абапіраецца на рэпрэсіі. А рэпрэсіі ўводзяцца менавіта і рэалізуюцца менавіта таму, што значная частка грамадства ўсцяж не падтрымлівае, не легітымізуе гэты рэжым, гэтую сістэму. І неабходнасць аднавіць вось гэты кантракт і хаця б маўклівую падтрымку вось гэтага неабходнага зла, рэальнага зла, для Лукашенка з'яўляецца вельмі важным. І пэўным элементам вось аднаўлення гэтага кантракту можа быць змягчэнне адносінаў ці перазагрузка адносінаў з захадаў. Такая, эпізадычная, не абавязкова сістэмная, эпізадычная, гэта таксама можна будзе прадаць для ўнутранага спажыўца, беларускага грамадзяніна, асабліва сярэднестатыстычнага, які не быў моцна заангажаваны у працэсы палітычныя 20-го году, але меў і сфарміраваў крытычнае стаўленне да рэжыму Лукашенка. Вось змягчыць гэтае крытычнае стаўленне – гэта асноўная задача ўнутранай палітыкі. На пачатку задавілі, запужалі, а зараз вось гэты страх трэба змяніць на такую псіхалагічную адаптацыю і прыняццё рэальнасці такой, якая яна ёсць, але не пад прымусам знешнім ці рэпрэсіўным, а з уласнай волі. Вось пагадзіцца. Беларусы павінны пагадзіцца і перагарнуць старонку. Вось гэта асноўная мэта. Вось глядач Максім пытаецца, як вы лічыце, захад купіцца на прапановы рэжыма? Я, можа быць, ад сябе дадам, а можа быць, сапраўды зараз такая
ну сітуацыя час прайшоў і там агульная сітуацыя ў рэгіёне такая што захад просто банальна прыйшоў да высновы лагічна там сыходзячы з этой палітычнай рэал-палітык, што ну прыйшоў час. Ведаеце, вось гэтыя падыходы яны не зусім адназначныя. Так, калі аб'ектыўна, без маіх там эмацыйных прывязак, я заўсёды быў сістэмным крытыкам Лукашенка і гэтага рэжыма і быў праціўнікам дыялогу. Хіба адзін з такіх моцных крытыкаў гэтага дыялогу, які быў яшчэ да 20-го году, які рэалізоўваў Макей, я пісаў увесь час, і там, памятаеце, прадавалі на захад ідэю, што Лукашенко являецца гарантам незалежнасці. І што вось трэба з ім мець дачыненні, бо ён тады дыстанцуецца ад Масквы, і Беларусь, прынамсі, захавае незалежнасць. І гэтую ідэю, гэтую ілюзію прадавалі, у тым ліку тая апазіцыя, якая сёння ў апазіцыі, яна таксама ўдзельнічала ў продажы вось гэтага міфу, што трэба мець дачыненне з Лукашенко. Праводзілася саміт парламенцкай асамблеі, паседжанне парламенцкай асамблеі АБСЕ ў Менску ў 18 годзе, Менскі дыялог, усіх прадстаўнікоў адміністрацыі так званых незалежных прымалі на захадзе. Я тады скептычна да гэтага ставіўся, казаў, што ва ўмовах крызісу, калі будзе вагацца ўлада Лукашенка, ён задавіць і задушыць усё, што нібы зараз з'яўляецца элементам дэмакратыі. Так яно адбылося ў 20-м годзе. І захад спакойна вось рэалізоўваў гэтую рэальную палітыку, спадзяючыся, што такім чынам зробіць з Лукашенка свайго сукінага сыну. Так, то он быў маскоўскім, пуцінаўскім, а зараз вось яны зробяць свайго. І тады прыязджалі, хто толькі не быў у Менску. Памятаеце, так, і ад Болтана да Карчэўскага, Маравецкага. І сітуацыя сёння у значнай ступені змянілася. Я не ўпэўнены ў тым, што злагоджванне сітуацыі ці вяртанне да рэал-палітык нейкім чынам рэальна зменіць сітуацыю ў Беларусі. Калі б гэта прывяло да прынамсі таго, што з тэрыторыі Беларусі былі выведзены ўсе расійскія войскі, я лічу, што такая палітыка мела б сэнс. Яна б мела б сэнс, калі б Беларусь вярнулася да статусу абсалютна самастойнага геапалітычнага суб'екта, які быў умоўна да 20-го году, пры ўсёй маёй крытычнасці стаўлення да рэжыму Лукашенка. Калі б былі выведзеныя войскі, яшчэ раз, мова гэтага і вынік гэтага, гэта вяртанне да геапалітычнай суб'ектнасці Беларусі. У сённяшняй сітуацыі, калі Расія ўсяму свету паказала, у тым ліку Лукашенка, што яна задавіць танкамі ўсіх, хто будзе выказваць нейкія намаганні дыстанцавацца, а сёння Лукашенка не ў той стадыі, каб гандлявацца з Пуцінам ці праводзіць самастойную палітыку, я сумняюся, што вяртанне да рэал-палітык, вось той рэал-палітык ці ўцягненне ў арбіту ўплываў магчыма на сённяшні момант. І вяртанне Беларусі да статусу геапалітычнага суб'екта. Зараз Беларусь не з'яўляецца геапалітычным суб'ектам, яна цалкам знаходзіцца пад стратэгічным кантролем Расіі. Захацелі вагнераўцы, увайшлі, захацелі прывезці там некалькі тысячаў расейцаў у Беларусь, прывезлі, захацелі там узбраенне, самалёты ў Беларусь прыляцець расійскія, яны прылятуць. Гэта праблема, сур'ёзная праблема. І калі б гэтая гульня прывяла да вяртання статусу геапалітычнага суб'екту ці нейтральнасці, хаця б умоўнай нейтральнасці, гульня б каштавала б свечу. На сённяшні момант я не бачу такой магчымасці. Так, адзінае, што гэтая вось гульня і гандаль можа, да чаго можа прывесці, да вызвалення некалькіх тысячаў чалавек. Вось я да гэтага і вёў. Я разумею, што да, хутчэй за ўсё, што вось нашае бачанне таго выніку, да якога варта было б, каб прывяла гэтая гульня, наўрад ці яно здарыцца. Але людзі выйдуць. Так, з аднаго боку, як вы слушна заўважылі,
Што, да прыкладу, папярэдняя група, якая была вызваленая, там былі толькі Рыгор Костусеў, які з вялікім тэрмінам, але з вялікай хваробай выйшаў на волю. Усе астатнія людзі, якія праз месяц, праз пару месяцаў і так бы выйшлі. Хоць гэты месяц, безумоўна, гэта вельмі важна, што ён не за кратамі, а на свабодзе. Але сам факт. Гэтая група, што мы бачым пакуль, Лузгіна, якая таксама з вялікім тэрмінам і з вялікай хваробай выйшла на волю. Іншыя людзі, дзякуй Богу, што яны выйшлі, але таксама першапачаткова мы бачылі, што ў іх там невялікія тэрміны. Ну, прынамсі, пакуль з таго спіса, што мы бачым, 1,5 гады, там іншае такое. Атрымліваецца, ну, важна, все ж таки, хай не сыграе так, як мы хочам, вот гэта гульня, але важна, каб людзі выходзілі з іншага, з аднаго боку, з другого боку, вось вы зараз фактычна паўтарылі тое, што гаворыць ваш у пэўных момантах апанент, але у гэтым моманце вы з ім сыходзіце. Лявончык, які таксама кажа, добра, што людзі выйшлі, але такога вось это ж ўсё адно будуць садзіць новых. Нема ніякіх зменаў, якія б, ну, гарантавалі, што не будзе новых пасадак, от чаго астатняга. Што ў адказ мы чуем? Табе не важно, што людзі выходзяць, што ты вот то есть, і вам зараз скажу. Не, тут давайте мы же аналіз сістэмны робім, так? Сістэмны аналіз той сітуацыі, у якой знаходзіцца Беларусь. Геапалітычны фактар першы, мы яго ацэнілі, так? Гандаль і вызваленне ці размовы кулуарныя з Лукашенко не вярнуць статусу Беларусі геапалітычнага гульца, пакуль не аслабніць цалкам Расія. Вось Лукашенко на гэта спадзяецца. Ён таксама, для яго важна, калі Расія пачне валіцца, еўрапейцы ўсё ж такі не намагаліся змяніць палітычнай сітуацыі ў Беларусі, у сэнсе там дэстабілізаваць сістэму, а ўспрынялі б правленне Лукашенко як тую ж самую гарантыю стабільнасці. Вось, глядзіце, хаос у Расіі, ва Ўкраіне вайна, а мы тут застаёмся востравам стабільнасці. Для вас што важна там дэмакрата, якая невядома да чаго прывядзе, ці прынамсі захаваць вось гэтую стабільнасць, якраз тое, што прадавалася пасля 14-го. У 15-м годзе на выбарах. Гэта першы момант. Другі момант. Момант унутранай палітыкі. Яна застанецца пасля 20-го году незменнай. Вяртанне да дэмакратыі такой аўтарытарнай не будзе. Выбараў нават квазідэмакратычных ужо не будзе. Усё будзе ісці па унутры Беларусі, калі мы кажам пра нейкія квазіэлектаральныя працэсы, па абсалютна сцэрыльным сцэнары. Самапрызначэнню, самастабілізацыі і рэпрэсіі з'яўляюцца і будуць заставацца элементам рэалізацыі ўнутранай палітыкі. Гэта мы ўжо прааналізавалі. Другі, у гэтых умовах, што нам застаецца? У гэтых умовах нам застаецца, ведаючы, што гандаль не прывядзе вось да грунтоўных сістэмных зменаў у геапалітычнай сітуацыі, унутрыпалітычнай сітуацыі, нам застаецца адно. Гэта вызваліць як мага больш людзей. Проста якія знаходзяцца ў вязніцах, нягледзячы на тое, што працэс рэпрэсіяў не зменіцца. То бок нам факт таго, што рэжым Лукашенка будзе працягваць рэалізоўваць рэпрэсіі і садзіць новых людзей, не азначае, што мы не павінны займацца вызваленнем і выцягваннем гэтых людзей нават коштам нейкага гандлю эканамічнага. Гэта трэба разумець. Гуманітарнае пытанне адно, геапалітычнае і палітычнае пытанне гэта другое. Калі гэты гандаль прывядзе да звальнення там новых 100 асобаў, там нашых жанчын, там Каці Андрэевай, Валерыі Касцюговай, Кузінай, якія там тэрарыстамі залічаны. Дзесяткаў іншых жанчын, дзяўчын і хворых людзей ці падлеткаў, неважна. Вось гэта на сённяшні дзень для дэмакратычнай супольнасці, для Захаду павінен быць прыярытэт, нават калі там будуць спрашчацца санкцыі. Бо відавочна, што Лукашенко проста па добрай волі выпускаць людзей не будзе. Ну, там, кагосьці выпускаем, уже прааналізавалі характар гэтых
гэтых звольненых людзей. То бок так, калі гэты гандаль сёння вось дэмакратычная супольнасць і захад што можа ў гэтай сітуацыі зрабіць, гэта намагацца шляхам вось гэтых кулуарных перамоваў выцягнуць як мага больш людзей. Гэта адзінае, што на сённяшні дзень у сілах зрабіць захад і часткова ў сілах зрабіць дэмакратычная супольнасць, нават там змягчаючы палітыку санкцый. Я не кажу пра тое, што ехаць у Менск і абдымацца з Лукашэнкам. Гэта ўжо пройдзе скончаны этап гэтай вось абдымкі, па сутнасці сведчання неразумення таго, чым ёсць рэжым Лукашэнка і што для Лукашэнка з'яўляецца ўлада. Але кошт жыцця чалавечага і тых людзей, якія сядзяць і выйшлі на вуліцу ў 20-м годзе і пасля 20-го, ён з'яўляецца каштоўнасцю абсалютнай. Больш за санкцыі, больш за еўрапейскія інтарэсы і гэтак далей. Гэта трэба разумець і адрозніваць ад палітычнага і геапалітычнага фактару. Яшчэ раз падкрэслю, у сённяшняй сітуацыі адзінае, што можа зрабіць дэмакратычная супольнасць, яна не зменіць рэжыму Лукашэнка, няма рэсурсаў, яна не пераможа Пуціна, яна не прымусіць Лукашэнка змяніць унутраную палітычную агенду, павестку. Гэта намагацца вось выцягваць па 10, па 20, па 30, па 40 чалавек людзей з вязніцаў. Нават коштам нейкіх саступак у аспекце санкцый. Другі момант, пытанне ізаляцыі Беларусі застаецца, беларускае грамадства адкрытым, яно не вырашана, абмежаванні застаюцца для беларусаў, абмежаванні па ўезду застаюцца. То бок мы маем дачыненне не толькі з рэпрэсіямі ўнутры краіны, але з сістэмнымі абмежаваннямі ў дачыненні да Беларусі. Як гэта працуе на вызваленне палітычных вязняў? Ніяк не працуе. Нават я лічу, калі у гэтай сітуацыі, напрыклад, перамовы нейкія на нейтральнай тэрыторыі еўрапейскіх палітыкаў ці польскіх палітыкаў з Рыжынковым, недзе там у Турцыі ці ў Швейцарыі, калі б гэтыя перамовы ці сустрэчы прыблізілі вызваленне, напрыклад, Андрэя Пачабута ці яшчэ дзесяткаў чалавек, яны таго вартыя. Вось гэта рэал палітык. Калі мы ведаем кошт гэтых перамоў і на вазе гэтых перамоў чалавечае жыццё. Наступны момант. Таксама разумеючы псіхалогію Лукашэнка, разумеючы псіхалогію вось гэтага мілітарысцкага, па сутнасці, таталітарнага рэжыма, трэба сыходзіць таксама з такой сітуацыі, што Лукашэнка не вызваліць ні Ціханоўскага, ні Бабарыку. Вот я, дарэчы, я выбачаюся, што перабіваю, просто хацеў сказаць, што калі мы таксама за гандаль на любых пляцоўках, любым складзе, але як вы думаеце, па прыкладзе вось гэтага умоўнага вялікага абмену, які быў паміж Расіяй і ЗША, калі выйшлі лідары расійскай апазіцыі, як выйшлі, былі вызваленыя, выкупленыя, абмененыя, ці пойдзе рэжым на вызваленне, на абмен вось менавіта лідараў? І я кажу зараз не толькі там пра Ціханоўскага, там Бабарыку, Калеснікава, я кажу пра Статкевіча, пра Пашу Севярынца, пра Аўтуховіча. Статус тых людзей, якімі гандляваліся рускія і амерыканцы, ён трошкі іншы, чым статус тых людзей, якіх вы пералічылі ў Беларусі. Я б сказаў, што ён нават ніжэйшы ад тых людзей, якія у Беларусі палітычна ніжэйшы. Я не кажу пра каштоўнасці чалавечага жыцця, я кажу пра палітычны статус. Адзіны чалавек, які меў даволі моцны статус, які пераважаў сваім статусам усіх іншых, быў Навальны. Што з ім сталася? Яго забілі. Тыя людзі, якія там Яшын, Кара-Мурза, так, іх вызвалілі, гэта добра, што іх вызвалілі, але яны не з'яўляюцца нацыянальнымі расійскімі лідарамі. Яны хутчэй, проста вось актывісты палітычныя, якія маюць свой статус, але нават у межах, у серадовішчы расійскай апазіцыі яны не ўплывовыя.
І памятаеце, адразу пасля канферэнцыя распачалася, яны пачалі казаць пра тое, што трэба адрозніваць расійскі народ ад Пуціна, што расійскае грамадства не падтрымлівае вайну, і адразу вельмі моцная крытыка ў дачыненні пайшла ў дачыненні да гэтых людзей, і яны ўнеслі нейкі дысбаланс унутраны. І на гэта таксама быў разлік. Гэта быў разлік. Статус беларускіх палітыкаў, ён значна вышэйшы. І Бабарыка, і тая ж Марыя Калеснікава, і Статкевіч, і Ціхановскі ў 20-м годзе, ну, асабліва Бабарыка і Ціхановскі, яны стварылі, ну, неважна, якое там маё стаўленне асабістае да іх, але яны стварылі вельмі моцныя не толькі пагрозу для Лукашенка персанальную, але сталіся грунтоўным фактарам дэстабілізацыі сістэмы. І з'яўленне на свабодзе гэтых людзей магло б, нягледзячы нават на сітуацыю такую таталітарызацыю ўнутры Беларусі, па-першае, паказаць, што Лукашенка слабее, так, што вось ён вымушаны там выпускаць гэтых людзей, якія персанальныя ворагі для яго з'яўляюцца. Для Пуціна персанальным ворагам быў Навальны, ён яго забіў. Ні Кара-Мурза, ні Яшин не з'яўляюцца персанальнымі ворагамі Пуціна, бо памятаем і пра фільм там пра гэтыя залатыя унітазы. А ў Беларусі і Статкевіч, і Ціхановскі, і Бабарыка, яны з'яўляюцца дзяржаўнымі ворагамі нумар адзін. І з'яўленне іх на свабодзе можа дэстабілізаваць знову сітуацыю, можа нейкім чынам прыспешыць нечакана. Як, ну, прааналізаваць, як гэта можа адбыцца, мы зараз не можам, але нейкае прыспяшэнне, дынаміка палітычная б з'явілася абавязкова. І інстынктыўна, не інстынктыўна Лукашенко гэта разумее. І акрамя таго, што яны персанальныя ягоныя ворагі, што яны для сістэмы вельмі небяспечныя, ну а таксама могуць дадаць нейкай дынамікі ў палітычным асяроддзі і ўнутры Беларусі, і ў замежжы, даць нейкую надзею, вось гэта недапушчальна. Таму ні Калеснікава, ні Знак, ні Статкевіч, наконт Паўла Северынца не ведаю. Я думаю, што Северынец якраз такі не з'яўляецца ворагам персанальным для Лукашенка, і мог бы ён яго выпусціць. Гэта якраз такі, як і з Андрэем Пачобутам, дала б, пашырыла б магчымасці для сістэмы для далейшага гандлю. Але што тычыцца Бабарыка і ўсей групы Віктара Бабарыка, я думаю, што на гэта Лукашенка не пойдзе. І калі, ну, у мяне ввогуле слабае спадзяванне адносна таго, што яны выйдуць жывымі. То бок сістэма будзе дзейнічаць так, як дзейнічала ў дачыненні да расійскай сістэмы ў дачыненні да Навальнага, і як дзейнічаў Лукашенко пасля 96-го году, 99-м, 2000-м у дачыненні да тых людзей, якія кінулі яму выклік, і Захаренка, і Ганчар. Дядька з Вільні, а каго рэжыму можа прапанаваць апазіцыя? Ну, пачнем з таго, што, скажем, пуцінскаму рэжыму для абмену не расійская апазіцыя некага прапаноўвала. Так што перамовы ідуць не на гэтым узроўні. І, безумоўна, калі Павел кажа пра магчымыя там ці патэнцыйныя, ці нейкія там проста у думках перамовы з Рыжынковым, то не Ціхановская, Латушка і не Усаў з Лукашуком будуць з ім перамаўляцца. Таксама такая вось двуручнасць захаду. Яны аддалі расейцы забойцу, так, чалавека, які забіў на тэрыторыі Нямецчыны там Красікаў, так, крымінальнае злачынства. Лукашенка на тэрыторыі, там ягоная служба на тэрыторыі Еўропы і Злучаных Штатаў Амерыкі нікога не забівалі. Так, але вось чамусьці захад пагандлівацца там санкцыямі ці там пэўнымі дыпламатычнымі паклонамі з Лукашенка не можа. Хаця гэта дало б магчымасць вызваліць там не 100 чалавек.
Вось гэта таксама не вельмі сведчанне не вельмі скажем эфектыўнай палітыкі і ўплываў Ціханаўскай, калі яна і яе атачэнне хваліцца такімі прамінентнымі і статуснымі сустрэчамі, ну, і відавочна, што яны не могуць прапанаваць нейкую формулу для захаду з такога гандлю, нават дыпламатычнага гандлю, што магло б магчыма ў нейкай ступені палепшыць сітуацыю з палітычнымі вязнямі. Тут праблема яшчэ якраз такі ў тым, што вось гэтыя апазіцыйныя як статусныя структуры, якія сустракаюцца з заходнімі палітыкамі, альбо не хочуць прапанаваць такую схему, альбо не маюць стратэгіі дзеяння і схемы дзеяння ў новых акалічнасцях, у новых умовах, а яна павінна быць. Умовы абсалютна новыя складваюцца, новыя умовы, і неабходна новая схема. Тое, што я чую з розных там канферэнцыяў, сустрэчаў, формула засталася тая ж самая. У рыторыцы Ціханаўскай, у рыторыцы яе атачэння, ніякіх канкрэтных прапановаў для захаду, якім чынам весці размовы, хаця б публічна нейкія заявы, няма. Яны чакаюць, што захад нейкую сам будзе рэалізоўваць схему. Калі захад сам знойдзе і выпрацуе схему гандлю з Лукашенка, конечно, яны не будуць ставіць ці інфармаваць у гэтым сэнсе апазіцыю. Зараз статус апазіцыйных структураў у вачах заходніх палітыкаў пачынае, ну, ўжо не пачынае, працягвае слабець. Яшчэ некалькі там месяцаў і ён будзе вельмі нізкі. Яшчэ адзін момант, і нашы гледачы таксама звярталі на гэтую увагу, пыталіся вашага меркавання, наколькі не тое, што вайна, а вось менавіта зараз гэта курская аперацыя уплываюць і на гэтыя дзеянні Лукашэнкі, і на рашэнні, ўвогуле на тое, што адбываецца ў Беларусі, што можа адбыцца, як яны будуць паступаць. Вот, можа быць, з гэтага інтэрв'ю, калі набраліся сілы, паглядзелі яго, там і нейкія высновы зрабілі. Лукашэнкі маю на ўвазе. Ну, рыторыка Лукашенка, яна абсалютна несістэмная і хаатычная. Сёння ён кажа адно, заўтра кажа іншае, і тое, што ён кажа, што трэба скончваць вайнушку, там драчку гэтую, так пытанне як, так, на якіх умовах. Ну, так хай скажа Пуціну вывадзі войска. Не, та менавіта, хай скажа Пуціну вывадзіць войскі. Што тычыцца сітуацыі ў Курскай вобласці, то таксама яна двузначная. Гэта не пералом яшчэ ў вайне. Так, это не сведчанне таго, што сілы у Пуціна і ў Расіі вычарпаліся. Так. Гэта не контрнаступленне на ўсім фронце. Так, гэта мае вельмі важнае псіхалагічнае значэнне, гэта мае вельмі важнае палітычнае значэнне, але 1000 кіламетраў, так, тэрыторыі, якая не з'яўляецца важна стратэгічнай зоны ў параўнанні з тымі абшарамі, якія занятыя расейцамі ва ўкраіне, гэта нішто. Тым больш, што ніводнага значнага стратэгічнага аб'екту пакуль што не захоплена. Вось калі б быў узяты Курск, так, ці Курская атамная электрастанцыя, гэта ўжо быў бы прадмет для гандлю. Больш таго, колькі рэсурсаў будзе патрэбна ў краіне, каб гэтыя тэрыторыі утрымаць, так, нават гэтую там 1200 квадратных кіламетраў. Калі у сваю чаргу Расія працягвае кідаць сотні людзей на ўбой у Данецкай вобласці, акупуючы новыя тэрыторыі, то бок значна, пакуль што я не назіраю, магчыма, ён наступіць. У палітычным, псіхалагічным сэнсе гэта вельмі важна, так? Але ці гэта прывядзе да стратэгічнай змены на фронце? Яшчэ, на маю думку, рана казаць пра такія стратэгічныя поспехі і прарывы. Яшчэ раз падкрэслю, што ўтрыманне гэтага плацдарма будзе патрабаваць вялікіх лагістычных высілкаў, людскіх высілкаў, расцягнутыя камунікацыі. Таму
Гэта ўсё зразумела, але с аднаго боку спачатку мы чуем пафосныя Кіеў за 2-3 дні ад Лукашэнкі, потым ну яны вот зараз вот толькі на высмажванне, каб вот уся, а тут раз і іншы паварот. То есть вот як... Таму я і кажу, што зараз мы маем новую палітычную сітуацыю ў сэнсе вакол Беларусі. Лукашенко разумее, он яшчэ раней зразумеў, што Путін гэтую вайну не выйграе. Гэтую вайну Путін не выйграе. Пытанне, у якім фармаце гэтая вайна скончыцца і чым яна скончыцца. Тое, што яна скончыцца, гэта відавочна, але пытанне як і ў якім фармаце, дзе ў гэтым фармаце будзе знаходзіцца Беларусі. Таму Лукашенко імкнецца вось і гэтым выпусканнем палітычных зняволеных, так, нейкімі там кропкавымі рэверансамі захаваць жыццёвую прастору для сябе у новых умовах. І ён кожны раз рэагуе на гэтыя новыя умовы, бо невядома, як далей гэтыя працэсы будуць працягвацца. І, канешне, як я ўжо і казаў, будзе намагацца прадаць захаду, вось, калі не вобраз там мяккага злодзея, то прынамсі намагацца прадаць прастору стабільнасці, што няма гуманітарнага крызісу, што няма тут вайны, што вось захаваць для захаду важна прыярытэт захаваць вось гэтую стабільнасць. То есть у гэтай сітуацыі вось вайсковай аперацыі і незразумелай сітуацыі Пуціну ён прадае, што я тут ад гэтых вось натаўскіх звяроў табе спіну прыкрываю, а гэтым я тут стабільнасць. Вось гэта новы баланс, так, ён знайшоў новы баланс у тых невыгадных для сябе умовах, ва умовах амаль там гібриднай акупацыі знайшоў новы баланс і тавар для гандлю. Хаця пакуль што гэты баланс, які ён намагаецца выпрацаваць да відавочных, як мы ўжо прааналізавалі, вынікаў для Лукашенка не прыводзіць. Бо ўсё ж такі пята Масквы на ягоным горле яшчэ моцна стаіць. І проста так Расія, канешне ж, Беларусь не адпусціць, і Лукашенко не адпусціць. Яны яго трымаюць даволі моцна. Але ён спрабуе зараз намацаць, якой даўжыні гэты павадок, так, на якую адлегласць ён можа ад Масквы нейкім чынам адарвацца і на якую адлегласць ён захадам можа прыблізіцца. Гэта вось аспект звязаны з ягоным інстынктам выжывання. Ён вельмі добра навучыўся вось выжываць, таму гэтая сістэма 30 год і пратрымалася. Ён умее выжываць і умее прадаваць вось свой рэжым як на ўсход, так і на захад. Наколькі яму гэта зараз удасца, гэта вялікае пытанне, але ён, мы бачым, спрабуе гэта зрабіць. Ён гэта спрабуе зрабіць, і ў новых умовах, ўжо да гэтага вяртаўся, нейкай стратэгіі больш-менш яснай і эфектыўнай апазіцыйныя структуры сёння прапанаваць не ў стане, не могуць. Такі момант, не сакрэт, што Лукашенко панічна баіцца тых людзей, якія здольныя на нейкія, можа быць, і гатовыя нейкай да сілавога супраціву. Мы выдатна памятаем, дарэчы, учора была гадавіна ад заснавання ў 91-м годзе згуртавання беларускіх вайскоўцаў, якім кіраўніком якога быў, дарэчы, Мікола Статкевіч, які зараз знаходзіцца за кратамі. Мы ведаем, колькі высілкаў прыклаў лукашэнкаўскі рэжым на самом пачатку свайго праўлення, каб знішчыць вось гэтую мілітарную, скажем так, арганізацыю ці проста спробу пабудаваць сапраўды беларускую армію у Беларусі. Потым той же самы лёс спасціг і Белы легіён, можна працягваць там і Зубр, там іншыя установы. То есть вот гэтыя праявы гэтых людзей Лукашенко вельмі асцерагаецца. Я да чаго веду? Вось гэта відэо, якое нарабіла фурору з Курскай вобласці, танк падбіл чырвона-белым сцягам. То есть вот разуменне таго, што ёсць ізноўку людзі, якія
калі патрэбна то готовы да сілавога нейкага варыянту? Ну, гэта прыгожая картинка, але сам факт таго, што існуе полк Каліноўскага, так, і што там сотні чалавек ваююць і не першы раз беларусы ўваходзяць на тэрыторыю Расіі, гэта ўжо факт, не прыезд танка, галоўныя людзі, так, і галоўна захаваць гэты патэнцыял беларусаў, якія ваююць. Так, гэта ўсё прыгожа, але не прыгожа і бессэнсоўна будзе, калі беларусы загінуць на тэрыторыі Расіі, і не будзе каму потым ці ў абмежаваным кшталце і колькасці каліноўцаў уздзейнічаць на рэжым Лукашенка пры адпаведнай выгаднай сітуацыі у Беларусі, калі гэты сілавы фактар неабходны будзе для рэалізацыі пэўнага ціску на рэжым Лукашенка. Бо задача не вызваляць там Курскую вобласць, а задача вызваліць Беларусі, захаваць людскія рэсурсы, якія будуць неабходны не толькі для рэалізацыі нейкіх пераменаў, а неабходны будуць для стварэння новай арміі і сілавых структур. Вось пра гэта трэба думаць. Бо яшчэ раз падкрэслю, вельмі вялікае пытанне на сённяшні момант стаіць, што далей з гэтай Курскай вобласцю, як паточыцца аперацыя паспяховая пакуль што ў палітычным сэнсе на тэрыторыі Расіі. Канешне, для сістэмы, для Лукашенка персанальна людзі гатовыя ваяваць і гатовыя страляць у тых, хто атачае Лукашенка, гэта заўсёды небяспека. Таму службы будуць працаваць лукашэнкаўскія на апераджэнне, на падрыў стабільнасці гэтых структур, на развал гэтых структур, на сабатаж, на параліж гэтай структуры, і часткова гэтыя працэсы адбываюцца, і часткова яны паспяховыя, трэба сказаць. Таму варта, перш за ўсё, супрадзейнічаць гэтым працэсам, нейтралізаваць гэтыя негатыўныя ўплывы, павялічваць і узмацняць статус беларускіх вайсковых структур, развіваць гэтыя структуры як ва ўкраіне, так і ў іншых дзяржавах, у тым ліку на тэрыторыі Еўрапейскага звязу. Усё дзеля працы на перспектыву. Мы павінны таксама глядзець на перспектыву, наколькі хопіць рэсурсаў на тое, каб развіваць усе гэтыя сістэмныя элементы на працягу некалькі год. На сённяшні момант мы назіраем вельмі моцны дэфіцыт гэтых рэсурсаў, як людскіх, псіхалагічных, маральных, фінансавых. Сітуацыя пакуль што не паляпшаецца, не змяняецца ў лепшы бок. Дзеля таго, каб яна змянілася, патрэбны грунтоўны аналіз, патрэбны распрацоўка грунтоўнай стратэгіі развіцця гэтых структур знову ў новых умовах, калі сцэнар хаця б гібрыдны, вайскова-палітычны у Беларусі можа быць рэалізаваны. Дзякуй вялікі. Я нагадаю усім, хто у нас зараз на канале, а гэта амаль 1200 чалавек, раю подписаться на телеграм-канал Павла Усова. Не забывайтеся таксама подписываться на YouTube канал Еврорадио. Ставьте свои подобаечки, натискайте на звоночек, расширвайте, как мага большая колькасць людей послухала наши размовы и атрымала информацию для развагаў. Я с Павлом развітваюся, с апошнім тэзісам цалкам згодны і спадзяюся, што новы вось прадстаўнік кабінета, а гэта былы каліновец Вадзім Кабанчук, можа ўсё ж таки зрушыць нешта ў гэтым накірунку распрацоўкі вось такой стратэгіі. Дзякуй вялікі. Павел Усаў, Зміцер Лукашук. Жыве Беларусь.